Евангелле паводле Лукі. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе. І напоўнілася Альжбета Духам Святым. Яна ўсклікнула моцным голасам і сказала: « Благаслаўлённая ты між жанчынамі, і благаслаўлённы плод улоння твайго. Адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася радасна дзіцятка ва ўлонні маім, і шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам. І сказала Марыя: Велічае душа мая Пана, і узрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае учыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і узвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом.